36 чалавек сёння знаходзяцца на дзённым стацыянарным лячэнні ў брэсцкім абласным наркалагічным дыспансеры. Пад кругласутачным кантролем урачоў медыцынскай установы ў гэты момант 54 пацыенты. Сёння на прафілактычным уліку у псіхіятраў-нарколагаў парадка 21 тысячы чалавек па ўсёй Брэсцкай вобласці. Наперадзе па колькасці залежных ад шкоднай алкагольнай звычкі Брэст, далей Пінск і Баранавічы. Тацяне 38 гадоў. У брэсцкім абласным наркалагічным дыспансеры жанчына не першы і нават не другі раз у ролі пацыенткі. Кажа, што ўсяму віной дрэнная кампанія. Пройдучы курс лячэння ва ўстанове раз за разом яна вярталася да таго ж самага асяроддзя – гора сяброў. Это началось давно, больше 10 лет назад. Сначала это все начиналось так, какой-то праздник, по чуть-чуть, а потом это все втянулось и перешло в запой. Длительно. В основном водку. Какие-то ситуации жизненные, какие-то мотивы, где-то расстройства, где-то радость, а где-то... Вот могут подтолкнуть к тому, что так в основном, забываться таким образом? Не то, что забываюсь, а, наверное, в основном, просто желание, тяга вот это к алкоголю. Чтобы такие ведь ничего наших безвыходных ситуаций в нашей жизни нет. У кожнага пацыента свае асабістыя гісторыі, якія прывялі ў медыцынскую установу. Для адных алкаголь ужо доўгі час з'яўляецца сэнсам і зместам жыцця, выцясняючы іншыя інтарэсы. Другія, насупраць, становяцца на шлях выпраўлення. У суадносінах злоўжываючых алкаголем мужчын і жанчын 1 до 5. Жаночы алкагалізм выяўляецца на познім этапе. Тое, што ў сённяшняй эпісітуацыі алкаголь ужываюць, каб змагацца з вірусам, гэта падман сябе, кажа галоўны ўрач наркадыспансера і развеивае папулярны міф. Понятное дело, что алкоголь никоим образом на вирус не подействует в той концентрации, которую пьют. Редко пьют чистый спирт или 70% спирт, которые могут каким-то образом, но эти градусы убьют не только микробы, они и слизистую оболочку сожгут. Відавочна, што алкаголь карысці не прынясе, а праблем дадасць. І тут выбар за кожным. Софія Бережная, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».